Это прэзентацыя рамана «Канец адзіноты» Януша Вішнеўскага, які выйшаў яшчэ зімою ў 2020 годзе перад мінскай кніжнай выставай. І там ён прэзентаваўся таксама з удзелам аўтара, але дыстанцыйна. А цяпер нарэшце вочная прэзентацыя гэтай кнігі, за што дзякуем нарэшце магчымасці гэтага фестываля, які перанёсся з вясны і ўсё-ткі адбыўся. Я вітаю тут нашага госця, спадара Януша Леона, якога ў Беларусі не трэба прадстаўляць, які вельмі любімы намі. Таксама прадстаўляю вам адну з перакладчыц гэтага рамана, гэта Ганна Янкута. Не прысутнічае, але душой з намі вітае нас з Варшавы другая перакладчыца гэтага рамана Кацярына Маціеўская. І таксама я буду тут у ролі мадэратаркі Марыі Мартысевіч, але таксама я рэдактарка гэтага твора. І так што можна сказаць, што амаль уся каманда кнігі перад вамі. І таксама Маргарыта, наша асістэнтка ад фестываля «Прадмова», будзе дапамагаць нам з перакладам. Увогуле, пачаць трэба з таго, што калі спадар Януш выступаў у Менску больш за год таму, у чэрвені 2019 году, ён пачаў, мадэратаркай тады была Валерына Кустава, яны размаўлялі на рускай мове, і ён пачаў з таго, што ён, напрыклад, ва ўкраіне прызвычаіўся да двух фарматаў і вельмі лаяльна да гэтага ставіцца. Часам ва ўкраіне яго просяць гаварыць па-руску на прэзентацыях, а часам прэзентацыя адбываецца па-польску з украінскім перакладам. І ён разумее, што гэта крыху дзве розныя краіны і прыстасоўваюцца. Штосьці такое можна было правернуць і зараз, калі мы гаворым пра першую кніжку Вішнеўскага па-беларуску, але мы ўсё-такі выбралі камбінаваны фармат для эканоміі часу, эканоміі высілкаў, быць можа крыху больш стрэсоўны для аўтара, як ён прызнаецца, бо размаўляць па-руску яму цяжка. Мы з Аняй будзем гаварыць па-беларуску. Калі аўтар штосьці, пытанне да аўтара, которое я буду яму задаваць, Маргарыта будзе ім перакладаць іх на рускую мову, і адказы будуць на рускай мове. Аўдыторыя можа размаўляць на ўсіх мовах, уключна з польскай. Але праблема такая, не размаўляць. Я хацела яшчэ папярэдзіць, што я хацела б, каб пытанні задаваліся пісьмова, каб мы зэканомілі. У нас вельмі мала часу, і мы не зможам, каб пытанні прагучалі часцей большых, я прасіла б раздаць паперкі для тых, хто хоча задаць пытанне. Вось Вольга раздасць. І для пачатку, пакуль мы раздаем паперкі, такі невялічкі інтэрактыў. Скажыце, хто ўжо чытаў «Канец адзіноты»? Ну, не так і шмат, не да канца. Была опцыя, што ты не прачытаў, што пераклала, я так бачу, так? А хто чытаў па-беларуску з вас? Значит, бачым аўдыторыю, которая амаль незнаёмая з тэкстам. Я вас запомніла ўсіх, хто падняў рукі. Тады я прапаную такую гульню, каб было цікавей задаваць пытанні. Значит, у рамане вы ведаеце гэты феномен. Першая кніга «Канец самоты ў сеціве» адрозніваецца тым, што ў гераіні не было імені, за што аўтару вельмі шмат прылятала ад розных крытыкаў, ад чытачоў і чытачак. І такім чынам у другой частцы імён ажно два у гераіне. І, можа быць, гэта таксама пытанне для тых, хто уважліва чытаў або неуважліва. Гэта імя некалькі разоў згадваецца ў тэксце. І я прапаную вам адгадаць гэтыя імёны. Можна адгадаць толькі адно з гэтых польскіх імёнаў, которые ёсць у гераіне. І адгадку трэба напісаць пад сваім пытанням. У сэнсе, што варыянты прымаюцца толькі разам з пытаннямі. То бок вы пішаце сваю версію, і мы паглядзім, наколькі, я спадзяюся, тыя, хто чытаў і запомнілі. Можа быць, гэта будзе падказка, я не буду асабліва правяраць, но сярод тых, хто адгадае хоць адно імя, тых, хто напіша два імені, адразу не прымаем, таму што разумеем, што пачыталі кніжку. А тых, хто адгадае імя, паміж імі мы разыграем адзін асобнік кнігі. Або, калі будзе адзін адказ, гэта будзе перамога. Вось такая гульня. Так што пытанні будуць у канцы, перадавайце іх цягам прэзентацыі, а мы тады пачнем спадару Янушу. Я яшчэ весной, калі рыхтавалася да нашай прэзентацыі, зазірнула на партал «Любімы чытач», такі, можа, вам вядомы. Гэта адзін з папулярных польскіх парталаў, на якім
адзін з папулярных польскіх парталаў, на якім уласна любы чытач можа або чытачка пакінуць водгук пра кніжку. Ён дапамагае польскім выдаўцам, рэдактарам, крытыкам арыентавацца ў чытацкіх густах. Дык вось, там, наколькі я памятаю, рэйтынг у канца саматносці пасля выхада ў Польшчы не быў надта высокім. Можа быць, я пабачыла лічбу 7 ці нават 6. І калі былі некаторыя фанаты, которые просто ставілі дзевяткі, дзесяткі, як заўсёды, бо вас вельмі любяць, былі хтосьці, хто крытычна ставіў, зніжаў за штосьці, але былі і тыя людзі, якія гэту адзнаку моцна панізілі, а яны ставілі вам двойкі і тройкі. Можа, вы ведаеце, за што? Вы дагадваецеся? И я потом откажу, может быть, у вас есть версия, за что вам понижали отзнаки ваши отданные читачи, которые прочитали уже не один десяток книжек. Добрый день, можно сказать, добрый вечер. Я очень счастлив, что в конце концов я прилетел в Минск. Я должен здесь быть в марте, но потом началось, что еще есть. Но хорошо, что это предмова и происходить. Я бы хотел всех извинить за мой русский. Я не использую русский ежедневно. Живу теперь в Польше. 30 лет живу в Германии, в которой я только говорю на английском языке. Что ежедневно я говорю на немецком, польском. И английском на русском не так часто. Но счастливо у нас на работе были два мальчика, один из Украины, другой из России, и только мы 3 курили. Надо нам было съехать лифтом и покурить, и в этот момент я говорю на русском. Но практики из русского не так часто у меня есть. Да, я знаю этот портал «Любимый читать», он очень популярный в Польше, потому что он независимый. В этом смысле, что я думаю, что он независимый, потому что не влияет на оценки этого портала издательства, которые бы хотели влиять, конечно, потому что если оценки только десятки, можно зарабатывать много денег. А за что же вам понижали отзнаки ваши читачи? Я иногда там смотрю на этот портал, но точно сказать, это не так для меня важно, эта критика. Но есть люди, которые просто купят все, что я напишу. Я напишу книгу о варенье, они тоже купят. Потому что просто это Вишневский написал. Есть люди, которые... Вы этим користаетесь? Да. Скажи, Степан Стего. Я просто знаю об этом. Есть люди, которые уважают мою литературу, есть люди, которые ее ненавидят. Это просто, это хорошо, потому что если бы все любили ту же самую книгу, это был просто ужас. Не знаю почему, потому что... Я скажу вам зараз адказ. Адказ вельмі просты. Я могу нават яго перакласці на беларускую мову. Но зачем этот автор всюду всунул свою политику? Вот зачем эта политика в книжке о любви? Как так можно? Хороший же был писатель. Вось, карацей, сэнс такі, што вельмі многія з вашых адданых чытачоў вельмі здзівіліся і нават абурыліся таму, што кніжка пра каханне сапраўды змяшчае гэтыя палітычныя старонкі, такую павестку, крытыку, разбор сучаснай палітыкі палітычнай у Польшчы. Ці маглі б вы адказаць гэтым чытачам? Чаму вы гэта зрабілі? Я знаю, потому что все, которые читали мои книги, знают, что политики в моих книгах не было. Есть только в одной книге, но это не политика, это историческая политика, которую надо было включить в сюжет. Это книга «Бикини» о Второй мировой войне, но это другая политика, историческая политика, в которой тоже мои родители принимали участие, и у меня есть какой-то вид на эту политику. Я не занимался политикой никогда, не занимался Я помню, как мне было 10 лет, я не хотел учиться в школе. Мой папа, 10 лет мне было, сказал мне один раз: Януш, если ты не будешь учиться, ты останешь политиком. Я никогда не забыл этого. С этого повода у меня есть кандидатская степень по информатике, докторская по химии, магистр экономии, магистр физики, чтобы только политиком никогда не быть. Но в эту книгу, последнюю книгу, я ее писал в 2017 году, я ее писал еще, когда я жил во Франкфурте на Майне.
2 года тому назад я решил вернуть с эмиграции в Германии, после 30 лет моей жизни в Германии, решил вернуть в Польшу. И с 2018 года я живу теперь в Польше, в Гданьске, на море, 200 метров от пляжа. Прекрасно, просто прекрасно. Каждый день гуляю с моей собачкой по пляжу, Балтийской пляже. Я ее еще писал в Германии, но не только в Германии, я ее писал и в России, и в Америке, и во Франции, Испании, где только в гостинице я был, я ее писал, а был в многих странах. И то, что происходило в это время, что еще происходит в Польше, мне не нравилось. До сих пор мне не нравится, что происходит в моей стране, потому что я не согласен с политикой власти, которая теперь есть в Польше. Я не согласен с их хомофобией, я не согласен с их сексизмом, я не согласен с их политикой против абортии, я не согласен с их разными элементами, которые мне нравятся. Я жил долго в Германии, я просто забыл, что есть хомофобия, что есть сексизм, что есть... Потому что это не происходит в этой стране. Я хотел, и мои герои — это современные молодые люди, так как молодые люди в этом зале. Девочке 24 года, мальчику 21, они живут в современной Польше в 2017 году. И они смотрят через окно, что происходит на улице, они читают порталы, они читают газеты. И это бы было невероятно для читателей, если у них не было бы политического мнения. Да. Это интеллектуальные люди, они знают, что это свобода, они знают, что это есть несправедливость, что это есть расизм, что это есть сексизм. И мои герои говорят об этом. И в этом смысле я включил в слово, в разговорах моих молодых героев и их друзей, например, Виткацеву, о котором, что они думают о этой стране. Я знаю об этом, что это не понравилось полякам, потому что они не привыкли, что в моих книгах есть какие-то отношения в политической ситуации. Я получил много писем об этом. Тоже издатель не был счастливый с этого повода. Я знаю, что вы работаете редактором. Тоже редактор мне просил, чтобы некоторые отрывки этой книги вырезать. Без политики, пожалуйста, у нас скажете. Что там есть за много политики, я некоторые вырезал, потому что издательство продает книги людям, которые за этой властью и против этой власти. Вишневский никогда не был политический. Это значит, что люди за этой властью не будут просто денег выдавать на эту книгу. И это главный повод этой реакции. Интересно есть, что в украинском издании этой книги ничего политического не вырезал. Что на Украине книга больше политическая, чем у вас в вашей стране и чем в Польше. Бо ми перекладали по ліцензії з оригіналу, який друкувався в Польщі. Да, конечно. Они делали перевод с моего первого манускрипта. Вы делали перевод уже с редактированного манускрипта. Давайте спинімося, то зараз усі поїдуть в Україну, купляють український переклад і не будуть читати наш видатний білоруський переклад, який ми тут презентуємо, так? Але це добре, що можна говорити про переклади, бо нас це Да, хорошо, да, это мне трудно писателю очень трудно иметь какую-то оценку перевода. Я только могу узнать, или перевод хороший или плохой от читателей. Я получаю такие эхо. А уже про белорусскую версию вам писали? Что перевод хороший, потому что я знаю переводчика лично, он самый русскую. А русскую. Про нашу По белорусскую никто ничего не плохого не написал, и доброго тоже не написал.
Но я знаю, что только теперь недолго будет очень экзотический перевод, потому что будет на вьетнамский перевод. Книга «Одиночество сети» была бестселлером в Вьетнаме. Это для меня было невероятно, и тоже в Китае. Это значит, что любовь – это универсальный месседж, который происходит независимо от культуры, Януш, религии. но я хочу вас от любви все-таки оторвать, вернуть до политики. Вы разумеете, зараз у нас в Беларусі политика и любовь это синонимы, то мы будем казать про гэта зараз. Пытанне такое. Вы, насамрэч, асцярожны аўтар. З кніжкі не зразумела, што думаеце про палітыку менавіта вы. Але не маўчаць вашы героі. Дык вось, скажыце, ці ёсць у кніжцы герой з тых шматлікіх маладых, не вельмі маладых людзей, якія фігуруюць, ці ёсць там герой, чья палітычная агенда, повестка супадае больш-менш з повесткай аўтара? Да, конечно, все люди, и главное люди, которые против этой политики, которая будет сделана теперь в Польше, это абсолютно люди, с которыми я могу быть на вечеринке. С другими я бы не хотел, потому что дойдет до конфликтов, и теперь Польша перерезана наполовину, есть 50% люди. Але вось чаму адзін з герояў, вот гэты голас, который рэзка крытыкуе урад, гэта бесхатинец, бомж, як бы сказать, як у вас это слово уживается. Да. Чему это специально такие маргинализованный элемент у вас голос народа? Не, потому что этот бомж очень мудрый человек, как вы знаете. Этот бомж цитирует, он научил наизусть «Мастера и Маргариту». Это бомж, который стал бомжем, потому что вы бросила женщина. Вы знаете, что этот бомж. Я бы хотел, чтобы все люди во власти в Польше имели интеллигенцию этого бомжа. Но они не имеют. Но и так просто есть. Давайте крыху. Думаю, что все сами прочитают книжку, бо книжка читается вельми просто, як мне здаецца, дзякуючы перакладчыцам. Але я хотела бы акурат перад тым, як мы задамо пытанне Ганне, як прадстаўніцы калектыву перакладчыц, пачытаць адзін кавалачак акурат пра палітыку. Вось, я выдрыхтавала гэты кавалачак яшчэ ў красавіку, калі мы мусілі прэзентаваць кніжку сапраўды на першай версіі прадмовы. І тады маё чытанне, як мне здавалася, мела б такі характар абуджэння. Вось глядзіце, як у палякаў, так і чаму ж беларусы спяць у шапку. Але цяпер я прачытаю той же кавалак, але мне здаецца зусім з іншым падтэкстам. Тым не менш, я яго прачытаю яшчэ і таму, што ён паказвае, якую працу зрабілі перакладчыцы. Тым ліку крыху дапамагала штосьці вырашаць я, але менавіта калі мы гаворым пра польскую палітыку і палякі на сваёй мове размаўляюць пра сваіх палітыкаў, часам не зусім зразумела, пра што гаворка, нават калі ты даслоўна перавядзеш. І давялося ператлумачваць, пераводзіць, перакладаць нейкімі вобразамі з нашай беларускай карцінкі. Вось як гэта ўдалося Ганне. У дадзеным выпадку як гэта ўдалося Кацярыне Мацееўскай, бо гэты раздзел перакладала яна. Пра палітыку Надзя гаварыла рэдка, а калі ўжо гаварыла, то сцісла, з горачу і чужой яе мяккаму характару злосцю. З самага пачатку так званых перамен да лепшага ў Польшчы яна адчувала да палітыкі антыпатыю, што межавала з агідай. Не глядзела тэлевізар, не хадзіла на палітызаваныя парталы, слухала толькі нямецкія інфармацыйныя радыёстанцыі, пазбягала газет, ізалюючыся ад іх як ад ментальнай заразы. Увогуле, ад усіх, незалежна ад таго, з якога боку барыкады лілася прапаганда. Аднойчы прызналася, што абыходзіць крамы і кіёскі, якія выстаўляюць вонкі стойкі з газетамі, каб адтуль раптоўна не выбег які-небудзь пацук са скандальным загалоўкам у пашчы. І нягледзячы на гэта, Надзя да дробязей ведала, хто, каго і як падсмажвае на дзяржаўным грыле. Ведала, бо вельмі хацела ведаць. Яна не выбрала эскапізм, як многія з яе пакалення. Усё гэта яе вельмі хвалявала. І часам хвалявала так моцна, што астатняе пераставала мець значэнне. Надзя бегала пратэставаць ля судоў, разам з жанчынамі ў чорным раскрывала парасон, адзявала помнікі ў майкі з надпісам «Канстытуцыя». Яна лічыла, што так правільна, што нельга заставацца ў баку, бо гэта і яе краіна таксама, і тата зрабіў бы тое ж. Таму, напрыклад, не згаджалася з тым хлопчыкам, што спяваў.
Не хочу жить политикой. Маршируйте по городе, бейте уладки, а я дочкам згатую вітамінныя салаткі. Тое, што ў гэтага Фердампт Паўліка дамагалы, таксама міленіяла, толькі крышку старэйшага за мяне, аж 56 мільёнаў праглядаў на Ютубе, было для Надзі верхам канфармізму. Ну так, самае важнае гэта чарка, скварка і вітамінная салатка. І калі Надзя так казала, Якуб выразна чуў злосць, што вібрыруе ў яе целе і голасе. Акурат, што да ўцёка ў іх пакалення ад палітыкі ён не зусім падзяляў Надзіны погляды. Не для ўсіх меў значэнне дзяржаўны цырк на Вейскай вуліцы. А калі іх нават гэта і абражала, абурала і выклікала агіду, то часу, сілы, жаданні і энергіі на тое, каб змагацца з палітычнай павесткай, ім не хапала. Бо ўсе сілы, уся энергія ўвесь час ішлі на барацьбу са штодзённасцю. Не ўсім студэнтам жылося так добра, як Якубу. Дах над галавою, адно сняданне на стале, другое ў заплечніку, некалькі соцень злотых на шакаладкі штомесяц, плюс неабмежаваная сума на кнігі. А калі трэба, то і на падарожжа з гаджетамі. Сапраўдная ідылія, калі параўнаць яго з аднакурснікамі, якія засыналі на лекцыях, бо леглі а чацвёртыя не таму, што да ранку гулялі, а таму, што працавалі ў начную змену ў KFC ці Макдональдсе. Але найгорш было тым, хто даўно адвучыўся. Яны рабілі ўсё, што можна, каб не вяртацца ў родныя вёскі і гарадкі без будучыні. Шчасліўчыкі, двукосі, якія здолелі уладкавацца ў карпарацыю. Па руках і нагах звязаныя крэдытамі. Ноччу яны дадаткова працавалі кіроўцамі на Уберы, бо адказвалі за сем'і, якія стварылі, і за будучыню дзяцей, у якіх правялі на свет. Але разам з тым адстароненасць ад палітыкі і замыканне на ўласных справах часта прапагандавалі маладыя людзі, якія змаглі зрабіць кар'еру ў СМІ. Прычым не толькі нікчэмныя селебрыці, якія апошнім часам, каб дадаць сабе значэнне, пачалі называцца інфлюэнсерамі, але і больш-менш паважаныя творцы, людзі, якія чагосьці дабіліся. Напрыклад, Фердампт Паўлік вымагала, ці як там яго. Так аднойчы назвала яго раззлаваная Надзя. Той з салаткай для дачок і дзесяткамі мільёнаў праглядаў пад промо-ролікам новага альбома. У адрозненне ад Надзі, Якуб гэтую песню любіць. І нават лайкнуў вышэйзгаданага Паўліка, бо гэта ж цудоўна праспяваная гісторыя пра дарослае каханне. Больш за ўсё яго хваляваў урывак. Прыгод не шукаю, бо цябе спаткаў. Найлепшую прыгоду, што мне Бог спаслаў. Алелуя. І, шчыра кажучы, пасля гэтага прызнання ў каханні і далейшага «не хачу жыць палітыкай, маршыруйце па горадзе», Якуб, задумаўшыся, нават не заўважыў таго крэда канфарміста праз два радкі. «У мяне ёсць усё, і ты, і дачушкі, і больш я нічога не вінны». Хаця мусіў уже заўважыць, бо часта напяваў гэта сабе пад нос. Ён памятае, што аднойчы, абараняючы спевака Паўліка, спадзяліўся сваім меркаваннем з Надзяй, на што тая, хвіліну падумаўшы, сказала, што лічыць тэкст гэтай рамантычнай песенькі страшна інфантыльным, хаця, магчыма, і перабольшвае. Вось такія ў іх былі размовы пра палітыку. Апладысменты Кацярыне Маціеўскай і так... Завішаючы яе Ганне Янкута. Ганна, я б хацела звярнуць да цябе некалькі пытанняў. Потым я, можа быць, таксама дапоўню. Гэта крыху здаванне сакрэтаў нашага перакладчыцкага чаціка. У нас быў такі вельмі гарачы чацік, у которым мы абменьваліся меркаваннямі, як што перакладаць, і лавілі адна адну на памылках, выпраўленнях, раіліся. Дык вось, Ганна, калі казаць пра пераклад, кажуць, што вось перакласці з польскай на в'етнамскую мову гэта вышэйшы пілатаж, таму што гаворка пра пераклад паміж абсалютна невядомымі культурамі. А здавалася б, пераклад паміж такімі блізкімі культурамі, як польская і беларуская, ён мусіць прайсці лягчэй. Але ёсць меркаванне, што наадварот, гэта дадае сваіх складанасцяў. Скажы, як ты, якія цяжкасці перакладчыцы ты адчувала падчас сваёй працы над сваімі раздзеламі і, можа быць, пра што нам расказвала Каця, таксама згадаеш, што навогуле? Увогуле я хочу сказаць, што самыя бурныя спрэчкі ў нас былі вакол польскага слова «пірогі». Таму што гэта такая рэалія, якая ёсць у нас, але перакласці яе даволі цяжка. Вось менавіта праблема блізкасці моваў. Вось здавалася б, мы все, напэўна, уяўляюць нешта тыпу пельменяў. Нават быў момант, калі Кацярына хацела перакласці гэта пірогі, бо яна казала, што польскія пірогі і там рускія ці беларускія пельмені гэта зусім не адно і тое ж. У выніку мы пасля сапраўды... Як вы думаеце, якое слово выбралі перакладчыцы? Варэнікі, так. Вось, можа, хтосьці ўжо прачытаў. Так, таму што мы вывучылі склад, там ёсць эпізоды, дзе расказваецца, што менавіта, якая начынка была, і мы зразумелі, што ўсё ж такі ў нашым свеце, у беларускім, гэта хутчэй варэнікі.
Таксама, кажучы пра сваю частку, магу сказаць, што самым складаным момантам для мяне былі звязаныя з хіміяй, бо там ёсць лекцыя на гэтую тэму і таксама ёсць іншыя фрагменты. Не хачу пужаць тых, хто яшчэ кнігу не чытаў. Сапраўды, гэта літаральна некалькі старонак, вельмі пазнавальна, вельмі цікава, але для мяне праблема была ў тым, што в прынцыпе, можна зразумець, што напісана па-польску, але даволі цяжка было перакласці на беларускую ў тым плане, што ў нас не так і шмат пра тэкстаў цяпер ёсць, пра нейкія асаблівасці хімічных працэсаў ці генетычных. Таму сапраўды над гэтымі старонкамі давялося пасядзець. І ўвогуле агульны квест гэтай кнігі быў тым, што мы працавалі ўтрох над ёй. Звычайна як? Перакладчык атрымлівае кнігу. Траіх. Перакладчык атрымлівае кнігу і нясе за яе адказнасць. Вот я цалкам ад пачатку да канца перакладаю, а тут мы мусілі ўсё ўзгадняць. Сапраўды, як сказала Марыя, было шмат абмеркаванняў, і боршч у нас там быў з вушкамі, таксама гастранамічныя, як вы бачыце, праблемы ў асноўным былі. І гэта таксама было вельмі цікава. Мы мусілі зрабіць гэта хутка, каб паспець да кніжнай выставы. І, в прынцыпе, для мяне гэта быў вельмі важны і цікавы досвед. Я яшчэ таксама дадам з часткі, да якой Аня крыху не мела дачынення. Гэта менавіта акурат таксама пра боршч. Гэта, дарэчы, цікава, таму што калі ты пішаш па-беларуску боршч, і што героі ядуць боршч, так? Гэта, вы пишете, я ем борщ, так, у вас абсолютно конкретная, у белоруса абсолютно конкретная картинка, так, сметана, вот эта лыжка стоит. Польский борщ, баршч, гэта, у іх есть, поляки едут так само украинский борщ, который вот больше подобный до белорусского, а баршч польский, гэта первая ассоциация у поляков идет с калядами, потому что гэта постная страва перед на вигилию, так, на куцю. И у Беларусі так само варать такі борщ, але у каталіцкіх сем'ях гэта не вельмі вядомая рэалія, то есть першае слово на борщ будзе іншае. І вось гэтае пытанне, як гэта перакласці, мы стараліся даваць менш зносак, мы пераклалі апісальна. Мы напісалі постны борщ з пельменямі ці з чымсьці вот акурат, там з вушкамі, так і напісалі, по-моему, да. Польскі борщ з вушкамі. І цікавая праблема са словом вігілія, так, которая у нас таксама не ужываецца толькі каталікамі у рэлігійным кантэксце, яго пераклалі ажно 3 словамі. Калі вігілія ўжывалася як сінонім каляднага стала, то гэта мы перакладалі як куцця з вялікай літары. Калі гэта ўжывалася ў значэнні свята, перакладалі як раство, і у вігілійны мы перакладалі як калядны. То бок сэнс такі, што таксама, бачыце, нібыта, здаецца, мы таксама ёсць і католікі, і мы хрысціяне, но вот у тэксце гэта вот так. Але я спадзяюся, што ўсіх гэтых складанасцяў чытачы не заўважаць. Мы вельмі стараліся, каб тэкст чытаўся лёгка, і вы, хутчэй за ўсё, проста прачытаеце і нават не задумаецеся, што ў гэтым месцы былі сапраўды гарачыя баталіі паміж камандай. Магчыма, спатыкнуцца там, дзе мы акурат не спрачаліся. Але я хацела б акурат пра зручнасць для чытача цябе спытаць. Не сакрэт, што канец адзіноты — гэта працяг канца самотнасці ў сеціве, адзіноты ў сеціве, але ў беларускай і кніжка цытуе першую частку. Другая частка цытуе шмат першай часткі, і прамыя цытаты ёсць, і адсылкі. А як вы давалі рады з Кацяй ва ўмовах таго, што перакладу беларускага няма? Як вы это вырашылі? Я адкажу за сябе, таму што хутчэй гэта была праблема з маёй часткай кнігі, там больш цытуецца, і я мушу прызнацца, напэўна, не ўсім спадабаецца гэтае прызнанне, але калі я працавала над перакладам, я усведамляла, што большасць чытачоў гэтай кнігі хутчэй за ўсё знаёмыя з першай кнігай у рускім перакладзе. Наўрад ці ў арыгінале, хаця, магчыма, таксама ў арыгінале, але хутчэй за ўсё менавіта з рускім тэкстам. І таму я перачытала гэтыя кавалкі. Мне не хацелася, каб былі нейкія адсылкі да рускага тэксту, каб гэта было ўсё арыгінальна, але я падумала, што вельмі важна, каб людзі, якія чыталі першую кнігу, зразумелі, што вядзецца менавіта пра тое самае. Таму ў нейкім сэнсе я узгадняла
беларускі пераклад другой кнігі з тым, што было ў рускім перакладзе першай кнігі. Але калі камусьці гэты падыход здаецца не вельмі ўдалым, я хачу апраўдацца. Ва ўсім астатнім мы сапраўды вельмі шмат працавалі з беларускай мовай, каб пераклад быў такі самабытны, каб цікава гучаў, каб мова была багатая. Таму спадзяюся, што вось гэтае можа ў нейкім сэнсе рэверансы рускаму перакладу, які, магчыма, у кагосьці ўжо ёсць у галаве, не падаліся чымсьці заганным. Дякую, Ганна. Цяпер я вяртаю мячык на поле аўтара, мікрафон таксама спадару Янушу. Раз мы ўжо загаварылі пра такія ружовыя рэаліі, калядныя, такую атмасферу, хочацца закрануць і гэтую тэму рэлігіі. У рамане ёсць шмат таксама разваг і пра польскую, і пра касцёл, і пра каталіцтва, і прычым даволі правакатыўных. Ну, напрыклад, каб не здраджваць цэлага сюжэта, так, кніжкі для тых, хто не чытаў яе. Напрыклад, там ёсць такі эпізодычны персанаж, манашка, который грае ў кампутарную гульню-стралялку, такую вельмі агрэсіўную гульню-стралялку. Вось, што павінна, канешне, нас шакаваць, так, таму што жанчына ў касцёле, так, не касцёле, ў кляштары, манашка ў кляштары, вось такі характар. Гэта, ну, адзін момант. Другі момант, можа быць, ён невідавочны, калі чытаеш кніжку без каментара, но мы пакінулі там каментар. У рамане таксама ёсць дзве сяброўкі галоўнай гераіні, вось той самай яе з першай часткі, которым аўтар і дае імёны. І вось пра імя галоўнай гераіні все памятаюць, вы пішаце паперкі з адказамі, і можете ўжо класці сюды. І імёны адгадваеце, а вот там ёсць яшчэ дзве гераіні, которые таксама атрымалі імя гэтай сяброўкі. Дакладней, яны атрымалі іншыя імёны, чым у першай частцы, таму што гаворка пра тое, што яны прататыпы, так, гэта гераінь. Іх завуць Анна і Уршуля. І вось Уршуля — гэта такі персанаж даволі, жанчына ў гадах бальзакаўскага веку, якая худзее, маладзіцца, трымаецца здаровага ладу жыцця, заліцаецца да маладых хлопцаў. І вось там вы сабе дазваляеце так, ну, па краі пакаламбурыць, значыцца, вы згадваеце яе імя ў кантэксце ордена Урсуланак польскага. А орден Урсуланак — гэта орден, который адказвае за маральнае выхаванне моладзі ў школах. Вот калі людзі ад касцёла ходзяць у польскія школы, гэта орден Урсуланак. І вось такая распустная Уршуля ў вас. Скажыце, вот мне, хто ў тэме, ведаеце, вот на гэтым месцы, ў гэтай зале мне гэтае пытанне задаваць асабліва прыемна. Вы ў Бога ўвогуле верыце? Як ваш... Да, я верю. Но хожу в костел только в понедельник, когда там никого нет, чтобы с ним поговорить, а не видеть этой толпы людей, которые приходят показать, что они нового купили себе последнюю неделю. Для меня религия — это больше философия, потому что, вы знаете, я ученый, а ученые очень часто верят в Бога. Потому что если ты думаешь над главным вопросом, как это все началось, я знаю это все математические, потому что я образован в этой направлении, но конкретного повода для этого мира я не знаю, почему мы здесь. И в этом моменте приходит мистицизм или философия, которая мне нужна. В этом смысле для меня религия — это не эта история, которую они описали в Библии для молодых детей. Это больше философия, что я не могу ответить на все вопросы до конца. Если я не могу ответить на все вопросы до конца, это значит, что может быть что-то другое. Я бы не сказал, что я верю. Есть такое слово на польском, вы знаете, это агностик. Это человек, который не может сказать, что Бог есть, и не может сказать, что Бога нет. И в этом смысле. Но для разговоров с Богом мне не нужны костелы. Но там есть летом холодно, есть красивая архитектура. Иногда просто в понедельник я там
на моем скутере еду и сижу на этом. Но эта история, которая происходит в этом кляшторе, это русское слово кляштор? Или, Кляштар гэта у нас называем каталіцкі кляштар, а праваслаўны манастыр. Так вот, у нас такая этот мова. монастырь, это просто эта история с этими женщинами в этом монастыре случилась. Я там был в ним, я с ними говорил. По-другому я бы не знал, что там происходило. Это была современная пшеорыша, это значит генерал этой женщины. Она была очень современная, очень абсолютно невероятная женщина. Это вот на Мазурах, это вот, где находится много озеров в Польше, просто в лесу. Я там поехал, и жил там 3 дня, и просто эти сюжеты мне не было трудно написать. Я встретил эти женщины. Скажите, а читали ваш роман «Законники», представники костела, и что сказали? Я не знаю, или они читали. Я бы хотел, чтобы они читали об этом, потому что я представляю этот закон Уршуланы как очень современный. Не все законы такие есть. Мужские законы специально. Потому что польский костел очень консервативный и теряет теперь молодых людей с поводу своего консерватизма. И эта власть вместе с ними использует просто костел для пропаганды. Это всегда плохо. Я приехал со страны, в которой это 2 мира, религия и политика. Но в Польше это мешает. Я вам зараз скажу про 2 моманты. Прызнаюся, у 2 момантах таго цэнзуры фактычна ў перакладзе. Мы ввялі яе з гледзяшча беларускіх законаў пра мацернае слова, напрыклад. І іх было 2 моманты. Гэта першы момант, калі мы замянілі тыя словы, которые палякаў не абражаюць, таму што для іх гэта словы рускія, запазычаныя. Мы іх замелі на словы на «х», «я» і «п». Вот там вот былі, там это все было без кропак у рамане. І адна з чытачак пана вас таксама не вельмі за гэта хваліла. І другі момант цэнзуры, гэта я змягчыла 2 месцы, дзе просто так по касцёлу ударылі, што я уже нават аж я спужалася за наше здароўе з перакладчыцамі, калі мы гэта выдадзім у Беларусі. Вы вельмі такі востры ў гэтай кніжцы. Я ничего не придумал, это просто я слушал от молодых людей. Это есть, я почти цитирую их слова. Я очень часто, как я жил в Германии, очень часто переехал с Франкфурта на Майне до Гданьска. Это очень далеко, 1200 километров. Я не знаю, если у вас есть такой популярный портал, называется Блаблакар. Но он очень популярный. Да. Я начал брать пассажиров на Блаблакар, потому что это экологически. Это плохо, если ты идешь и твоя сумка только в автомашине 1200 километров. И я встретил очень много молодых людей. Много сюжетов в этой книге. Это просто, что я услышал во время разговоров, как мы ехали на Блаблакар. Я их провоцировал, чтобы мне рассказывали о своей любви, о своих любовницах, если хотели, о любовниках, если хотели. Иногда была невероятная дискуссия. И мне было очень грустно, что окончила это путешествие, потому что я бы хотел до конца услышать их истории. Некоторые знали, что я популярный автор в Польше, и знали, что я их провоцирую. Некоторые не читали моих книг, просто не знали, с кем они путешествует. И от этих молодых людей, потому что Блаблакар в большинстве использует молодые люди, потому что это дешевле путешествовать. 30 евро за путешествие от Франкфурта до Гданьска, 1200 километров. Но я встретил невероятных молодых интеллигентных людей, которые мне рассказывали, и они не знали, что они мне помогают писать мою книгу. И это, мнение этих молодых, этого молодого поколения, это не только мое мнение, это их мнение. Я все не включал диктофона, потому что это нехорошо, если ты снимаешь разговоры. Но я просто, как мы окончили эту дорогу, я писал все, я услышал вовремя. Никто себя еще не познал? Не познали еще себя? Да, некоторые познали себя. Это история, например, этой молодой женщины, которая работала в салоне красоты, Кинга. а потом
а потом была шофером огромных грузовиков. Это реальная история, она мне ее рассказала, она написала на меня. Но я изменил ее имя, но ей брат, я думаю, знает, что я о ней Я задам пишу. і одно апошняе ад сябе пытанне. Мы не паспяваем паговорыць, канешне, пра ўсё, пра што б мне хацелася, но для нас гэта важна. Мы ўводзім Януша Вішнеўскага на беларускі кніжны рынок, которага не існуе, і дзякуючы вашай кнізе мы спрабуем прыцягнуць увагу да кнігі, да чытача. І дзякую вам таксама за такую дапамогу. Але я зазірала на ваш сайт. До речі, видатний сайт Вішневський нет, хто не був, зайдіть обов'язково. Сенс у тим, що сайт виглядає так, нібито його зробили в 91-му годі, і з того часу він не мінявся. 94-й вот максимум. Это специально. Это специально, да. Я мог написать это в Python, я бы мог это написать с JavaScript и другие. Я все это знаю. Но я хотел оставить его, как я его начал писать, я думаю, в 2007 или 2005-2006 году. Я просто его написал, это не важно, важна есть информация, важно есть контент. Про контекст. Да, контент, а не как я его презентирую. У меня времени на это нет. Про контент. Там, и мне попросили люди, чтобы его не изменить, потому что он уже архивальный. Это античная страна информатика, доктора информатики, но я этого не сделал и хочу оставить его. Выглядает, что он не обновляется, но там каждый день з'являются всякие міні-блок версии от Януша. Обов'язково заходите, читайте, это не меньше цікаво, чем книжки, но там первые, другие пункты висят вельми такие трагичные. Вы пишете, что 18 мов есть переклады книги «Адзінота ў сеціве», но няма выдання нямецкага, і вы шукаеце нямецкага выдаўца. Скажите, калі ласка, ну я не про гэта хотела спытацца, а такі прыклад прывесці. Ваш русский перакладчык, дарэчы, таксама рэкамендую і русский пераклад, хто хоча чытаць па-руску, а таксама параўнаць два пераклады, бо Юрий Чайніков выдатна пераклаў кніжку на рускую мову. І, канешне, і больш за тое ён і патлумачыў рускаму чытачу, который не ведае польскіх рэалій, так як беларус, напрыклад. Кніжкі, пераклады сапраўды розныя, абодва добрыя, як мне здаецца, но розныя. І стыль рускай кніжкі, ён таксама вельмі адметны, бо там працавалі з тым, каб мова была зусім простая, так зусім зразумелая. Вось, але Юваль Ной Харары, это израильский письменник, есть такая информация, есть такая звестка, что калі пасля 14 году ён выдаваў свае кніжкі ў Расіі на вялікім кніжным рынку расійскім, который таксама і вам не чужы, ён пагадзіўся выкрасліць кніжкі старонку ці некалькі абзацаў, дзе ён ілюстраваў нейкую не вельмі прывабную з'яву, ну, скажем так, карцінкай пра Крэмль, пра Пуціна. І ён пайшоў на гэтую цэнзурную праўку, каб уратаваць кніжку, каб кніжку выдалі, бо з гэтай без такой праўкі кніжку не выдавалі. Я ведаю, што у вас павінны быць выдатныя стасункі з рускай аўдыторыяй, такіх праблем, напэўна, не было, але ці былі ўвогуле у вас такія праблемы калі-небудзь з якім-кольвек выдавецтвам? І, напрыклад, калі б вам нямецкае выдавецтва сказала, так, мы друкуем вашу кнігу, но вось робім такія праўкі, вы пайшлі на гэта, каб выдацца ў Нямецчыне на важным нямецкім рынку? Да, это правда. Мои книги изданы на 19 языков. Я очень счастлив, что в конце концов есть на белорусском, потому что, можно сказать, мне начали знать белорусский только с повода русских книг. Я помню, первый раз я был в 2013 году, мне пригласили, было очень теплое лето, там была череда людей, где я в книжном магазине подписывал книги. И после этой встречи я попросил женщину, которая там работала, чтобы мне показала, где находятся белорусские книги. И там была маленькая полка белорусских книг. Это были детские книги и Библия. И это я просто не понимал, почему в книжном магазине в Беларуси 98% или 99%. Я не помню, где это. После этого подошла до меня, я не забуду это, потому что была с концертом и у вас певица, ее называют Джамала. Джамала. Вы знаете? Она тоже пишет, украинская. Да. Она пишет книги и мне принесла свой сборник стихов, потому что я
Думаю, что в России все пишут стихи, или в Украине. Книга есть издана на 19 языках, но на немецком она издана есть потому, что я не хотел. Не потому, что они что-то хотели изменить, потому что я начал писать, как уже 8 лет работал, больше, чем 8 лет. Я работал в Германии. Я не хотел, чтобы мои друзья в институте, в котором я работаю ученым, смотрели на меня, как на автора бестселлеров. Мне это не было нужно. Почему? Эти деньги за то, что они будут продавать мне в книжных магазинах. Мои дочери были несчастливы. Они бы хотели книгу своего отца увидеть в книжном магазине в Германии, но это было невозможно. Я им сказал, что я не хочу на немецком языке. Они изданы на 19, но на языку страны, в которой я жил последние 30 лет, книги нет. Потому это было мое решение. 8 лет никто не знал в институте, что я пишу книги. А теперь вы хотели бы, как выдали книжку? Теперь я делаю все, чтобы они издали мои книги, потому что уже не работаю в этом институте. Просто они узнали случайно, что я пишу книги. Мой босс, мой шеф, поехал в Петербург, потому что мы сотрудничали с Институтом информатики из Петербурга. Они хорошие, как и в Беларуси, хорошие информатики. И он гулял Невским проспектом. И в книжном магазине «Дом книги» напротив Казахского собора он посмотрел и видел на выставке мою фотографию. Он не понял, почему Вишневский висит в Петербурге. Его рабочий висит в Петербурге где-то на выставке книжного магазина. Здавалася б, Он гэта посмотрел всё- и просто не уверил, почему он там висит. Так атрымліваецца, што гэты нурт рамана, як там нурт, гэта лінія рамана пра тое, што адзін з герояў чытае кніжку, которую все прачыталі праз 20 гадоў, гэта магло быць сапраўды. Людзі маглі не ведаць про тое, што вы аўтар, героі маглі не пазнаць сябе. Я не про тое, я про тое, што яшчэ адна крытыка, которую вы атрымлівалі ад чытачоў і ад беларускіх таксама, я ведаю, гэта тое, што гэта не лінейны працяг першай часткі. Это книга про книгу, так? Это мета-книга. Да, это правда. Я включу как первый польский автор, потому что эта книга «Одиночество в сети», первая книга в Польше, к огромному моему удивлению, стала просто бестселлером. Они сделали фильм с этой книги. В Петербурге сделали постановку в театре «Балтийский дом». В 2009 была премьера этого. Теперь 2020, и они играют эту пьесу еще. 3 если хотят посмотреть, 3 ноября будет снова эта постановка. В Петербурге, в огромном театре, государственном театре, «Балтийский дом». Эта книга была феноменом. И я не смотрю на эту книгу как на сиквел, как на продолжение. Если ты пишешь продолжение книги 20 лет после издания первой, это не сиквел. Я не хотел «Рамбо 3», «Рамбо 4», «Рамбо 8» написать. Я отказывал издательству. И польское издательство просило меня, чтобы написать продолжение «Одиночества» уже в 2003 году. Потому что они хотели снова зарабатывать деньги. Зарабатывали миллионы и хотели другие миллионы зарабатывать. Это нормально. Я им отказал. Потому что мне эти деньги счастливо, я зарабатывал деньги, писал компьютерные программы в Франкфурте, мне эти деньги нужны не были. Я отказал об этом. 2 года мне просили, я им отказывал 2 года и потом забыли. Потом в 2005 книга была издана в Петербурге, в Азбука. И в 2007 снова мне русские начали просить, чтобы написать сиквел, написать продолжение. Я им сказал, я отказал полякам, как вам? Они сказали, поляки не узнают. Это просто... Я просто было смешно, я им тоже отказывал. Бачите, оказывается, в Германии не узнали. Поляки не узнают, что будет, я им тоже отказал. Спадару Янушу, я хотела, конечно, зрабіць такі інтэрактыў, каб вы з перакладчыцай таксама абмяняліся пытаннямі, но гэта мы вынесем на наши кулуарныя размовы, а цяпер дадзім голас нашим чытачам. Чытачам я склала цэдулкі ў парадку, як мы будзем адказваць. Я адразу прабачаюся перад аўтарам пытання.
Есть ли у вас особая личная формула любви? Только в моей присутности это питание Янушу Вишневскому задавали раза 5, а я была только на нескольких спотканнях. Тому, может быть, мы его отцензуруем? Нет, почекайте, я хотела... Я не отвечу на это, потому что все знают мою формулу любви, почти все знают. Мне первый раз спросили на Невском проспекте в Доме книги, там женщина с конца сказала: а какая есть формула счастливой любви? Да. И додала после этого вопроса: вы несчастливы в любви, потому что вы развели. Почему? Так просто в России иногда спрашивают очень личные вопросы. Я не знаю, какая есть формула любви, но я думаю, что счастливая любовь есть из 90% интересных разговоров и 10% интересного секса. А не наоборот. Молодые люди думают наоборот. Питання, яке ми вже закранули з вашим походом в магазин, у книжную краму, але давайте еще раз спитаємо вас. Читали ли вы книги белорусских авторов? Вы не первый раз в Беларуси. Есть ли место в Минске, которое вам нравится? Есть ли места в Минске, которые вам нравятся? Не читал. Просто я многих польских авторов не читаю. Просто я читаю очень мало. Я знаю, что это плохо, что автор говорит честно, что он читает мало книг. Я читаю очень много научных книг. Если вы войдите в мои ботинки, просто я работал над проектами в корпорации. Начинал в 8 часов утром, а кончил в 9 часов вечером. Потом мне надо было писать книги. Потом надо мне было читать мою фаховую химичную книг, времени не было. И иногда мне надо было тоже поговорить с моей женщиной, которая меня ждала 8 лет в Польше. Но в этом смысле не было так много времени. Я читал в сравнении с другими мало. Я читал всегда, потому что я не могу жить, если не читаешь просто книг. Но я читал ночью, я читал, как я летел самолетом в Сан-Франциско, много было времени, но мало читал. И мало читал украинских, мало читал русских, мало читал, и вообще не читал белорусских книг. И польских тоже очень мало читал. Может быть, это хорошо, потому что никто не может мне сказать, что я делаю какие-то плагиаты. Вопрос, великое питание. Два вопроса с одной бумажки. Вы были одним из первых польских авторов, кто публиковал на обложке книги свой электронный адрес. С вами много лет вся читательская любовь и все советы читателей. О чем вам чаще всего пишут и что вас удивляет до сих пор? И протяг этого питания, были ли у вас опасения писать продолжение, ну или, скажем так, вот эту вот вторую версию «Одиночества в сети», и были ли опасения, что читатели не примут ее так же, как, что у книжки не будет такого же успеха, какой был у первой книжки? Спасибо. Да, конечно, был огромный страх. Я знал, что эта книга будет другая. Я хотел, чтобы она была другая. Первая книга просто... Я не ожидал успеха первой книги, и не было никаких ожиданий в смысле продажи или места на списке бестселлеров или другие. Вы знаете, я чувствую себя ученым, и это, что происходит в этой литературной жизни, это такой бонус от жизни. Это не такое важное для меня. Я не хотел бы сказать, что литература не важна. Я знаю, что она огромная, имеет огромное значение. Но в моей жизни, моя жена – это наука, а литература – это просто любовница. Я знаю, я как реальный мужчина думаю, что жена еще любовница ничего не знает. Я думал, что у меня будет только один роман с любовницей, «Одиночество в сети», а у меня уже 30 романов. Это тоже нормально для мужчин, которые обещают, что это последний, не будет никогда других. И так и есть в этом смысле. И поэтому я смотрю на успех книги с другой точки зрения. Так мне повезло, что я свою аренду и свое вино, и свой хлеб плачу с других денег. Это деньги мне так
важное для меня, это красиво, если прекрасно, если они есть. У меня времени, чтобы их издавать, тоже не было. Но у меня есть 2 дочери, которые мне помогли в этом смысле. Очень много. Питання, все, у нас 5 хвилин засталося, тоді опошні питання всі об'єдновуються в одно, я їх тому і відклала. Когда можно ожидать выход новой книги и о чем будет ваша следующая книга, кроме любви и политики? Вот. Первое, одиночество в сети, конец одиночества. Это не книга о политике. Я включил только некоторые, я бы хотел, чтобы люди, которые не любят, ненавидят читать книг о политике, потому что есть такой момент, когда у тебя есть уши к политике, ты не хочешь этого. Я тоже не смотрю теперь телевизию. Но включаю телевизор, чтобы посмотреть, что происходит на улицах Минска. И смотрю немецкую телевизию об этом, смотрю русскую телевизию об этом. Ужас просто в России. Да, и смотрю польскую телевизию, что происходит в Минске, потому что это важно для нас. И что теперь происходит в Армении тоже. И что не могу больше слушать информацию о коронавирусе и других вещах. Ну что, какой был вопрос? Вопрос, когда ждать выход? Да. После эту книгу «Конец одиночества» я писал очень долго, потому что я решил ее написать в 2017 году. Вопрос есть, почему я отказывал так много лет, и в конце концов я решил ее написать. Это интересно. Потому что в 2017 году я еще жил во Франкфурте на Майне и решил вернуть в Польшу, где ждала на меня 8 лет женщина, учительница в польский лицей, польского языка. Ужас быть с женщиной, которая так много читает и так хорошо знает. Кстати, если мы калі мы про гэта заговорили, а ці не таму у вас у гэтым романе столькі адсылак да польскай літаратуры? Не, я знал об литературе, но она мне помогла. Она не читала манускрипта. У меня есть такие... Не, ради нее, для ее вы... Нет? Может быть, что я включу такие, но я всегда пишу свои книги в одиночестве. Просто чтобы что-то важного сделать, надо быть одиноким. Никто не читает моих манускриптов перед издательством. Это просто, я не хочу, чтобы кто-нибудь, тоже любимые люди, влияли на то, что я пишу. Потому это я беру на себя всю критику, это были мои чувства. Но чтобы окончить эту тему, почему я решил это написать? В 2017 году я приехал с Франкфурта в Гданьск, где она уже жила, и принесла мне книгу от своей подружки, тоже учительницы польского языка в этом лицее. И эта подружка ее попросила, чтобы я подписал эту книгу. Ты живешь с писателем, может быть, он мне после 19 лет дал автограф этой книги. Я взял эту книгу. Старое издание, очень старое, первое издание этой книги. И начал эту книгу первый раз в жизни читать. Я читал только отрывки этой книги, которые мне прислали такие люди, как вы, редакторы, чтобы я, например, слово на «п» или на «х», я с ними согласен или не согласен, чтобы надо мне было ответить, если я согласен с этим или не согласен. Только отрывки, там много не было. Я никогда этой книги не читал, я не хотел ее читать, потому что я ее писал в огромной грусти. Это было очень грустное время в моей жизни. Я смотрел на себя как на очень плохого мужчину. Просто мой брак умирался, моя жена не хотела быть со мной, я не читал сказок моим детям и так дальше, и так дальше. И поэтому я не хотел написать продолжение, я не хотел читать этого. Но я начал читать эту книгу, читал всю ночь. Утром я решил написать продолжение. Потому что мне книга понравилась немножко в некоторых моментах. Появились слезы, потому что вернулись все воспоминания. Я решил, и на конце я прочитал, что главная героиня, у которой был любовный роман с Якубом, мужчиной,
9 месяцев после этого романа у нее есть сын, она родится сына. И если сын родится в 97-м, если я читаю эту книгу в 2017-м, сыну 20 лет. Ну просто красиво. Ну ладно, 20 лет. Я сделал его студентом информатики, влюблю его в интересную женщину, у которой будут украинские и русские корни, и напишу роман с точки зрения этого молодого человека. И просто в этот момент я решил. Нам на гэтым прекрасным моменце давядзецца спыніць нашу трансляцыю, таму што ў нас вельмі жорсткі таймінг, у нас канвеер. Дзякуй вялікі спадару Янушу. Усё астатняе мы так. Все астатнія мы абмяркуем у кулуарах. А тут стаіць Ольга Глуховская, дырэктарка Акадэмкнігі. Хоча запрасіць заўтра, да? У меня есть объявление одно. Большое спасибо за выступление. Я знаю, что с вами, с паном Вишневским, можно говорить до бесконечности, и будет все интереснее и интереснее. Извините за Мы это. сейчас хотим вас пригласить за столик напротив входа, и все, кто хочет подписать книги можно приобрести на первом этаже на 2 точках. На русском, на белорусском, старые издания смогут подписать. Через час будет еще одно выступление Януша Леона Вишневского. В этом же зале будет онлайн-трансляция с еще одним очень замечательным автором. А все, кто сегодня не успел задать свои вопросы, подписать книги, мы приглашаем завтра в магазин «Академическая книга» в 14 часов, где продолжим эту интересную беседу и сможем провести автограф-сессию. Благодарю всех. А тыя 2 чалавекі, якія адгадалі імя гераіні, а яе звалі Агнешка і другое імя Дабраслава, яны не атрымаюць